Професійнае свята сёння адзначае беларуская міліцыя. На працягу больш чым векавой гісторыі цяжкая, небяспечная, але высакародная служба была і застаецца прыкладам вернасці абавязку і прысязі, гатоўнасці прыйсці на дапамогу. Ва ўзаемадзеянні з іншымі праваахоўнымі структурамі і пры падтрымцы органаў улады міліцыя працягвае паспяхова вырашаць пастаўленыя перад ёй задачы. Так, па выніках мінулага года ў нашым рэгіёне адзначаны шэраг станоўчых тэндэнцый. У іх ліку скарачэнне колькасці злачынстваў, у тым ліку здзейсненых непаўналетнімі. Працягвае паляпшацца статыстыка дарожна-транспартнай аварыйнасці. Забяспечаны правапарадак пры правядзенні ўсіх значных масавых мерапрыемстваў. Па дасягнутых выніках лепшымі ў рэгіёне прызнаныя аддзелы ўнутраных спраў адміністрацыі Навабелецкага раёна Гомеля, а таксама Лоеўскага і Хойніцкага райвыканкамаў.